Добрый вечер, поважанное господарство. Меня зовут Дмитрий Мицкевич, и вы глядите программу без аккредитации. Ведаеце, шмат пишуць в каментарах про тое, як вось перажываць все гэтыя навіны, якія прыходзяць з Беларусі. Пастаянныя затрыманні, пераслед і сапраўды вось той узровень чарнягі, які адбываецца ў краі, часам можа адправіць у дэпрэсію нават самага пазітыўнага чалавека. І вось таму сёння мы прысвецім нашу праграму вось пытанню таго, як заўжды заставацца на пазітыве і не даць гэтаму рэжыму дабіцца таго, каб все пасыпалі галаву попелам і сказалі то, што вось все, ебацькі перамаглі, а мы нічога не можам. І вось рабіць гэта разам са мной сёння будуць мае цудоўныя госці. Блогер і выканаўца калектыву «Красная зелень» Андрей Павук. Добрый вечер. Прывітанне. Ян Рудзік, галоўны рэдактар праекту «Беларусь галаўнога мозга». Вітаю, сябры. І галоўны гумарыст беларускага фейсбука і па сумяшчальніцтве журналіст Белсату Віктор Контар. Вітанне. Давайте пачнем увогуле з гэтага, напэўна, глобальнага пытання, як все ж таки заставацца на пазітыве, калі ты бачыш такія навіны, і як пра іх жартаваць. Таму што сапраўды часам вось здаецца, што такі ўзровень чарнягі, які рэальна можа прымусіць апусціць рукі шмат каго. Вось дзе вы береце сілы дзеля таго, каб з гэтага сцібацца і як астатнім людзям заставацца на такім жа пазітыве? Андрей, давай пачнем з цябе. Я б хацеў сказаць, што я не на пазітыве, я на міноры, я сумую вельмі. Мне вельмі балюча глядзець на тое, што адбываецца ў краіне. Таму у меня няма ніякага метада, які б я мог вам падказаць. Гэта я сцібацца яшчэ пачаў у Акцябрскім. Калі ты адчуваеш сябе бездапаможным у гэтай закрытай сістэме, то бок і застаецца некі прыдумаць свой свет, больш-менш утульным, гледзячы на ўсё гэта безмежжа. Напэўна, гэта такая метад абароны ад гэтага ўсяго негатыва, прыдумаць сабе нешта смешнае і весяліць іншых людзей. Я б не сказаў, што я на пазітыве. Я тут пагажуся з Андреем. Я таксама не на пазітыве такім ужо. І таксама я скажу, што гэта реально абарончае. Зараз у меня дакладна. Увогуле, жыццё ў Беларусі заўсёды было такое непростае, скажем, калі ты ведаеш, што адбываецца ў краіне. А зараз тым больш. І зараз, гэта реально, пазітыў, я бы не сказаў, што у меня пазітыў. Да, я жартую, але жарты гэтыя, яны часам нават не жарты. Яны бываюць і не смешныя, калі ты ведаеш сітуацыю. І таму тут як па рэцэпт таксама быць на пазітыве. Просто лягчэй адносіцца да гэтага, але гэта не рэцэпт, гэта просто, кожны чалавек по-рознаму гэта успрымае, рэчаіснасць нашу такую. І таму, смяяцца трэба, да, таму што, сумаваць увесь час, мы таксама не можам. Як бы там усё не было так вельмі дрэнна в Беларусі. Таму, мы праз жарты часам нешта так абаронча, да, абараняем свае пачуцці, там, эмоцыі негатыўныя, змяняем трошки на пазітыўную, але трэба таксама памятаць, што не ўсё так пазітыўна. Калі, напрыклад, я вёў канал Лухта, быў такі, ён і цяпер ёсць, вось тады асноўным жартамі мы займаліся і хацелі падтрымаць людзей, канешне, і як я чуў у тых, хто знаходзіцца цяпер беспасярэдня ў Беларусі, такі много у каго вельмі дэпрэсіўны стан. Але ж я б не ведаю, параіў ім як-небудзь больш там адпачываць, хадзіць у бары, там нешта такого кшталту, таму што жыць пад акупацыяй гэта не сорамна. Сорамна супрацоўнічаць з акупантамі. І там наша краіна і нават паў Европы ў стане, калі была другой сусветнай вайны, таксама вельмі доўга было пад нацыстамі, людзі ўсё роўна неяк жылі. І я б параіў рабіць нешта такое, і мы таксама будзем, калі трэба, развлекаць як можам. Вось якраз такі сама сістэма
все-таки гэтым жартам часам спрыяе, таму што нягледзячы на той узровень рэпрэсій, які ў краіне трымаецца, вось па-за межамі гэтых рэпрэсійных дзеянняў ебацькі все такія ж смешныя, як яны былі і раней. То бок калі мы возьмем такі вось лакальны ўзровень, да, калі мы не будзем браць там гэтых гоблінаў, тэрарыстках там, ну і ўсіх падобных ім персонажаў, то вось разнастайныя марзалюкі, да, азарёнкі, мукаводчыкі, ну, просто вось іх шал даходзіць да таго, што гэта ўжо часам, ну, рэальна нараджае цэлую кучу мемаў. Па-вашаму, ці разумеюць увогуле гэтыя людзі, дзе яны знаходзяцца і чаму яны сябе так паводзяць? Я думаю, что разумеюць, конечно. Іх захвочваюць на гэта, ім же зарплату плацяць. То бок тут палітычная воля на такія рэчы ёсць ад мацнейшага, ад акупантаў. Ну і гэтыя людзі слабыя, я лічу, таму і яны не могуць супраціўляцца мацнейшым. Таму яны будуць... Яны знайшлі гэту зону камфорта у рэжыме акупацыі, ну і гэта некія маральныя якасці, напэўна, гэтых людзей. Але ж гэта сапраўды выглядае незручна неяк, смешна, абсалютна збянтэжаны некія людзі. Ну, але, на жаль, гэта стала магчымым дзякуючы гэтай палітычнай волі акупацыйнага рэжыму. Добра, давайте так. Давайте кожны з вас назове для сябе самага смешнага ебацьку і раскажа, чаму вось ён самы смешны. Давайте вось пра гэта пагаворым. Ян, давай пачнем з цябе. Я бачу, што табе гэтае пытанне вельмі спадабалася. Ну, мне гэтыя фейсы перед вот руками калейдаскопом прайшліся, мне ж тоже смешна стало. Ну, мяркую, што самы орны, ну, мне падаецца Шпаковскі, потому што у яго такі характэрны чырвоны фейс, і пры гэтым ён такія, як бы, аля сур'ёзныя рэчы, як ён думае, кажа, і ён это эксперт! Ну, супер. Ну, але там таких смешных фрыкаў шмат, таму што я нават не ведаю... Не, ну, хаця відавочна, што як бы рэжым такі, таксама не тое, каб вельмі стыльны, як бы гэта не Хьюга Босс, і там уже як бы хто прызваўся, той прызваўся, там ідуць розныя фрыкі, вось, і там яны ўжо як бы бяснуюцца як могуць, таму смешных можна там яшчэ будзе падумаць некалькіх хвілін, якога-небудзь яшчэ выдумаю, пакуль спросіце ў каго другішага. Я тоже, ну, так само уявіў іх твары, ну, там, не ўсіх, я ўсіх іх не ведаю, іх там, ну, 20 чалавек, 30, 40. Я вось чалавек 10 уявіў, і реально яны ўсе смешныя, ну, як на падбор, я не ведаю. Ну, гэта реально нейкі там спецыяльная фабрика па вытворчасці іх там, я не ведаю, іх штампуюць, каб яны розныя там, прычым з таго, што засталося, походу. Ну, і прычым гэта рандомна. Яны там, вось, гэта то, там, так. Карацей, мне вельмі смешна. Я не памятаю, як яго завуць. Ёсць такі, ведаеце, ёсць жа саюз блогераў-патрыётаў там. Да? Вось, і там ёсць такі спявак, ён тыпу себя пазіцыянуе, ён такімі з вусамі, ведаеце, закучаны такі, залізаны. Я вось не памятаю, як яго завуць. Можа, Жан нейкі, ну ён нейкі такі смешны, ён, ну, і ён тыпу спявак, і ён тыпу там патрыятычныя песні, і ён на ўсе гэтыя ебатинги, и там пробеги. И он такі вось, я не ведаю, типу і смешный, а калі ён пачынае казаць, ён яшчэ просто не умее казаць, ён глупенькі такі. І ты думаешь, ну і вобраз, думаешь, куды ты полез? Спяваў бы ты там на корпоратывах, на весельях, я не ведаю, куды там ходзіш. А, яшчэ пра смешнае, не смешна, мне вельмі смешна, але вельмі паскудны яшчэ такі персонаж Голікаў. Той, хто в курсе батл-рэпа, гэта Голіков-курильшчыка. Зараз у нас тут на монтажы выйдзе. Вось, ён, карацей, ён як бы сур'ёзны. Ён там у сваіх там, тыпу, ён таксама ж блогер. Ну, ён там такі блогер, у іх там па 1000 подписчиков, ну, адзін на аднаго падпісаныя, там, карацей, плюс там, ну, чатик... У Голікова 22 тысячи подписчиков. Голікова. 25 там. Ну, один канал, то банять його на одном, на другім його там по 20. Ну, як ведаю, ён же адзін з топовых, типу, іх блогераў.
Ну, такое нечто есть. Он приезжал в Рудобелку разбирать павука, заслуги павука. Опрашивал наших ебатик. И Пузаниху калі: о, Пузаниха самая смешная ебатька. Алена Пузан. Вот я вам раю поглядеть яе интервью с Голиковым. Это просто трэшак. Он и сам, Голиков сам охренел, калі ён чуў ад яе гэта все разважанні. Но Белорусский республиканский союз молодежи, он несет такую функцию достаточно серьезную в нынешнее время, и всегда это было. Почему? Потому что несет определенные цели и задачи, и, соответственно, работа с молодежью сегодня ведется активно, и это очень важно для дальнейшего развития страны, потому что молодежь наша идет вперед, и будущее Родины строить с молодым. Не могу с вами не согласиться. Будзе зорны час для яе. Да, для яе уже зорны час настаў. Ей звольнілі пасля гэтага інтэрв'ю з Берсэем, яна была першай секретаркай. Хорош. Ну, короче, да. Мы як разумеем, реально, там кого не возьми, там реально есть за что. Ну, типу, у топ. Ну, типу, там реально топы можно складать. Ну, просто их мало. То бок там на пару тыдняў хопіць там, ось, але іх вельмі шмат смешных. Ну, я не ведаю. Бразаёнка я, например, раней жаў, а зараз уже не смешно, просто ён паўсюль, ну, як бы ўжо такі. Мне нават его шкада трошки. Ну, штампамі валіць уже не цікава, то бок... Ну, да, уже неяк уже там... Спісаўся. Раней там ось Орден Іуды мне падабалось глядзець, а зараз на ну, такі ён неяк уже там... Трэба ему адпачынак, там, я не ведаю, на курорты з'ездзіць, адпачыць. Ну, тому што ён неяк, мне здаецца, выгарел на працы, як кажуць. Выгаранне, гэта ведаеце, не толькі вось у нас, а у іх таксама, я думаю, бывае. Таму Бразаёнка я б сказаў вось месяца 3 таму, што гэта вось мой топ. Ну, таму што ён реально смешны персонаж. Ну, ён такі незграбны, кажа такую ахінею высокопарнымі словамі, што, тыпу, ну... Абзываецца. Ну да, гэта абзывацца гэта ўвогуле. Там ёсць такі пуставы яшчэ. О, да. Ну ён таксама смешны. Но ён уже неяк адышоў, я вось не ведаю. Ну, бок пуставы там адна яго стойка чаго. Ён же там, ну... Як Крыштиану Роналду. Як штаціў. Ён таксама смешны. Ну там реально смешных персонажей можна вось перечаць гадзіну можа. Ну то бок нават Качанова якая. Качанова вельмі смешная. Пачне казаць нешта. Вось як на сустрэчы з студэнтамі, там на наш... Я ж галоўная місія, мне здаецца, гэта тыпу переговорчик такой. Яна паўсюль ездзіць. Але ў яе ж гэта атрымліваецца толькі з тымі людзьмі, якія, ну, тыпу, маўчаць. Калі ей задаюць пытанне, яна ўсё едзе. Ведаю, што Качанова вельмі смешная, асабліва на сустрэчах з Лукашэнкам. Вось на гэтых сустрэчах Качанова нагадвае, ведаеце, такі сабачка прадаецца, каб в машыне сидзеў і вось так галавой таксама вось так ківаў. І вось гэта просто тая ж самая гісторыя. Яшчэ вельмі смешныя всялякія ваенныя персонажы, калі Лукашенко да іх прыязджае, яны ему на все фразы там адказваюць так точно. Вельмі ж смешны памяць, ну, гэты гомельскі камісар. Крываносаў. Ну, гэта просто ён смешны сам па сабе, ён такі, ну, тыпу, гэта... Творчий чоловік. Я батька. Да, да. Я ж ему телефоновал, кажу, передайте мне заряд бодрости по телефону. За дистанційно, он сказал, не передается. Это так, я только передаю, кого ведаю. Короче, зажал заряд бодрости мне. Заряд бодрости, як і ВІЧ. Дистанційно не передається. А мне яшчэ вельмі Гайдукевич смешны. Вось таксама асабліва вось гэта крайняя гісторыя пра нібыта замах там на яго дом, падпал, і калі я не памыляюся, там з'явіліся кадры, вось можа быць мы таксама на монтажы зараз бабахнем. Все вот эти остатки, было понятно, что это коктейль Молотова. Вось гэтыя бутэлькі, якія нібыта мусілі там нешта взорвацца, там яны нават не падпаленыя. Ну што ж ты будзеш рабіць? Ці Гайдукевич настолькі вогненны ебацька, што ад аднаго яго выгляду этой бутэлькі мусілі самі падпаліцца. Гайдукевич увогуле такі чалавек, я лічу, не заслугоўвае ніякай увагі. Я думаю, то, што з гэтага патрэбна проста ўгараць. Ён неадэкватны. Ну,
Ну, ён як тая сабачка, як ты казаў, таксама будзе рабіць все, што скажуць. Ну толькі вось калі Кашанов гэта такі сабачка з машыны, да, то гэта сабачка цыркавы, ну які там скача праз розныя там обручы, там, ну такое там. Я ж яму, слухай, я яму таксама, мы яму тэлефанавалі, калі яшчэ пра Лосіка, калі Лосік галадоўку пачаў, мы яму тэлефанавалі, каб ён дапамог Лосіку, так, разабраўся з гэтай сітуацыяй. Ён сказаў, што ён зараз едзе ў машыне і чутна, як ён ідзе па карыдоры і камусьці перадае тэлефон, дзверы адчыняюцца. Ну, вось, таксама ёсць на канале ў нас, все зразумела, што гэта за чалавек такі. Ён говорит, я зараз еду, а сам ідзе па... Ну, то бок, не трэба нават абмяркоўваць гэту гісторыю з Гайдукевічам. Хай і бацькі самі ў гэта і вераць. Ну, не трэба яго палкай тыкаць, то будзе больш яшчэ ваняць. Да. А вось сапраўды такая вонючая гісторыя адбылася ў Ютубе, Тэлеграме, не ведаю, як вы бачылі ці не. Быў такі бацькаўскі таксама, ну, крыху ржачны блогер, палескі партызан. Ось, і некалькі дзён таму з'явілася відэа ў канале «Мозырь для жизни», дзе вось гэты палескі партызан, так казаць, вельмі добра адпачнуў і як это падлівіўся. Крыху ён там ляжыць на канапе. Казаць, падлівлены. І вось і гэты відос злілі, і потым цягам дня ён выдаліў свой YouTube-канал. Там я нейкую гэта самае, я толькі бачу, я паглядзеў гэты відос, думаю, як сам, як бы, гэты маэстра гэта адкаментуе. Захожу на яго канал, і ён, типа, ўсё, я выдаляю канал, нічога няма. Дарэчы, вельмі цікава то, што яны ж самі паміж сабой там таксама ведуць такую вайну. І не так даўно чарговы там адбыўся наезд аднаго блогера так званага на Дзермана, на Шпакоўскага, вось на всю гэтую банду. Таксама вельмі цікава. У мяне гэта все выклікае толькі адну асацыяцыю. Дык вось, мне проста цікава, пра што ўвогуле сведчыць вось гэты пачатак гаўкання паміж дадзенымі персанажамі. Гэта як бы грошы яны дзеляць? Ці, в прынцыпе, вось ужо гэта кажа пра тое, што нейкі там разлад в стане гэтых ебацік адбываецца? Як думаеце? Да хай б'юцца, абы не кралі. Ну, канкурэнцыя ёсць у ўсіх, і вось яны, напэўна, адчуюць як-то. Ім лёгка зараз працаваць у умовах акупацыйнага рэжыму. Усе вумныя людзі задаўленыя, у іх няма цэнзуры. Ну, і таму яны думаюць, што гэта іх зорны час і хочуць пабіцца, паказаць, хто найлепшы у прапагандзе, ці як, ці ў думках сваіх. Напэўна, так. Гэта ж чалавечыя якасці такія. Я буду лепш за кагосьці там. Ну, то бок гэта азарту, яны ўжо выйшлі за канкурэнцыю. Як думаеце, за якія грошы прыблізна працуюць гэтыя людзі? Вось тут колькі можа каштаваць сумленне, так бы мовіць, для такіх персанажаў? Ян, як ты думаеш? Ну, як я разумею, там вось розныя групоўкі есть, якія там друг другам яшчэ неяк месяца, і то бок, напрыклад, я дакладна ведаю, што ёсць некаторыя, якія нават там піляць гранты так званай саюзнай дзяржавы, там, і хаця пры гэтым вось тыя менавіта нігдзе, як это такія мацёрыя грантасосы, яны там падпільваюць і ў сваім андэграўндзе сядзяць. Але, ну, ёсць розныя, як хутчэй за ўсё, там, вось калі гэта ўсё пачыналася, там, абяцалі кватэру, там, напрыклад, як там Дзерманціну ды іншым, яны вось за кватэру прадалі ўжо зусім душу. А, ну, астатнія, ну, мабыць, таксама, як у якія-небудзь прэферэнцыі там мінімальныя, то бок я не ведаю, ну, на мой погляд, як яно, ну, беларуская дзяржава лукашысцкая, не тое, каб вельмі багатая, там, усім прайсам, як бы, асноўным запраўляюць іншыя людзі, ды ебаць, яны нават да яго не падпусцяць, то бок гэта будзе нешта, ну, такое мелкае, але, ну, што гэтым фрыкам-то яшчэ трэба, як бы. Кватэра, у ёй чарка, шкварка, як бы, і ўсё, можна адпачываць, перажываць, рабіць фрыковыя выхадкі там у тик-токе, як яны любяць таксама, ну, жахліва, гэта ўсё. Да ім больше не дадуць, ім асоба яны не пажыруюць. Да, я думаю, ім і шмат не трэба.
Я думаю, яны задаволены тым, што ёсць. Ім кватэру, гэта максімум. Гэта вось, ну, типу, а так, я думаю, яны там реально жывуць на нейкія такія заробкі сярэднія беларускія. І ім нармальна. Ну, яны ж, типу, ідэалагічныя, як яны думаюць. Ну, што яны... До речі, на мой погляд, у новой Беларусі нават у ябацік будзе больш перспектыў, тому што іх можна будзе паказваць у фармаце як бы, ну, рынок, ужо ўсё, грошы пайшлі, можна будзе розныя такія як бы перадачы, вось на Netflix есть некалькі там, напрыклад, можна будзе рабіць такія у нас, як бы людзі будуць вечары ў пятніцу ў прайм-тайм глядзець, як яны там душацца, там розныя самы вытвараюцца. У чарге за цукарам Конкурсы. б'юцца. Так, Дом 2 ебацкі эдишн. Так трэба з галоўным зрабіць, з Лукашэнкам. Вось яго пасадзіць у бункер і сказаць, што вайна адбылася. Ну, перад гэтым наркатой накатаць, потым у бункер, потым сказаць, што ён адзіны прэзідэнт, які застаўся на планеце Земля, і потым здымаць гэта ўсё, як ён будзе камандаваць. І гэтым парадам. Да, землёй. Ну вось, у ябацыку, нават у Лукашэнкі, это новае жыццё ў новай Беларусі можа быць. Як бы яны могуць стаць сапраўднымі зоркамі, будуць не хейціць, а любіць, паважаць, нават будуць фан-клубы розныя. Больш грошай, санкцыйных спіскаў вынікнуць. Можна будзе, як бы, вось, сезон адпрацаваць на гэтых конкурсах, потым взять прайс, паехаць на Пальму де Майорку, і ўсё, як бы, ўсё нармудзе, без гэтага рознага, вось. У нас нават з Маргарытай появілася думка такая, што можна оперу зрабіць на некую такую новогоднюю, там, дзе будзе замест злога Кашчэя злы Лукашенко, напрыклад. Вот. І Лукашенко ўжо можна выхоўваць дзяцей, дзетак пра тое, што быў такі злодзей. І ён хацеў скрасці свята, але добрыя героі перамаглі яго. І нават палескі партызан МС Падліва будзе, карацей, мець свае там новыя шансы. Да. Народу вельмі не хапае таго, вось гэтай адзінай салідарнасці з таго, што мы все супраць гэтага гвалту, мы все супраць гэтай сістэмы. Зараз нават жа і думаць нельга, да? Задумкі тебе уже і саджаюць. Вось. І ўсё гэта будзе вельмі паспяхова, калі вось такія будуць імпрэзы творчыя з ябацік. Вось. Ну, мне здаецца, самі ябацькі ў такім становішчы не захочуць быць ябацькамі і переабуюцца, і будуць апраўдвацца. Ну, вот, дарэчы, да, прикольна можа быць, вот, памятаеце, Маппет-шоу, да? Зрабіць таксама ябацькі шоу. Ну, таксама там розныя, карацей, Гайдукевічы там будуць іграць на розных балалайках, там, ну, вось. І будзе выхадзіць там іх дырэктар, там, все, карацей, іх там збіраць, там, ну, піхаць ім там. Гэта, ну, вот, сапраўды, гэта, карацей, фармат. Ну, альбо, карацей, таксама зачыніць іх в будынку дома ўраду, да? І хай яны, карацей, надалей думаюць, што там, типа, ўрад, што нібыта там, ну, все адбываецца, карацей, як і раней, і вось просто гэта трансляваць. Грамадства новай Беларусі разбярэцца, дзе іх будзе месца. Яны павінны самі будуць прымаць рашэнні гэтай ябацькі, таму што зараз яны бездапаможныя, яны самі не прымаюць рашэнні. Яны толькі пад дудачку мацнейшага танчаць. Гэта слабыя людзі, у них няма сваёй думкі. Яны якраз гэты свой выбар і зрабілі. Ім падабаецца быць слабымі людзьмі. Таму што ім падабаецца не несці ні за што адказнасці. Вось што важна. Гэта не, як сказаць, не двума, не абразавання. Не ад адукацыі, да, в сістэме адмоўны адбор. І таму там такія персанажы, безініцыятыўныя. На гэты рэжым сам захвочвае сядзець, нічога не рабіць. Вось гэта той грамадзянін, якога мы выхоўваем. Гэта то, што нам патрэбна. А тэрарыстаў мы самі прызначым. Не, так абсалютна, нават паглядзіце, яны в школах таксама расказваюць. Гэта вось класічная гэта методыка выхавання рабоў, то бок якія будуць сидзець на месцы, нічога не рабіць, ну, то бок вось і нібыта займацца імітацыяй бурнай дзейнасці. Але, дарэчы, я тут хочу падкрэсліць, што цяпер ужо ў самой сістэмы з гэтым узніклі праблемы. Таму што Лукашенко, нават калі хоча іх мабілізаваць, да, вот там ідэалогіі ці яшчэ чымсьці, іх мабілізаваць немагчыма. Таму што вось у іх каштоўнасць такая галоўная, сидзі і не высоўвайся. І ні за што не бяры на сябе адказнасць. І вось вы нават паглядзіце, то, што калі ён сам прыязджае кудысьці там, на нейкае прадпрыемства там, і пачынае піхаць гэтым ябацькам мясцовым, то ён, вот у яго нават бачна гэтая разгубленасць, то я ж там ад вас патрабую, то бок я ж вам там столькі даў, а яны, ну, не могуць.
То бок тому, што ніхто не хоча браць на сябе адказнасць і каб штосьці рабіць. І то бок нават для гэтай сістэмы гэта цяпер ужо стала мінусам, які яны і не змогуць пераадолець ніколі. Таму што вось яны такіх набралі, і яны такіх стварылі. То бок і гэта вось, в прынцыпе, канцавы пункт кожнай з такіх сістэм. Да, дэградацыя гэта апагей гэтай сістэмы. Вы ж паглядзіце, што ніхто нават не улыбаецца, калі бачыць гэтага Лукашэнку. Усе напужаныя стаяць, думаюць, калі іх адпусцяць да хаты ўжо, калі гэта ўсё скончыцца. Вось яшчэ што цікава, гэта прадукты лукашысцкай прапаганды, да, вось гэтыя фільмы разнастайныя і гэтак далей. Як думаеце, хто ўвогуле піша сцэнары для ўсёй гэтай лухты? Вось хто гэтым займаецца? Гэта сядзіць нейкі штатны губазік, вось ці хто? Ну вот хто б за гэта взяўся? Ці гэта там Давыдзьку ўжо ўзялі за шманты і сказалі там: дзед, давай, трэба згадаць маладосць. Як думаеце, вось хто мог увогуле просто дайсці да гэтага? Ну, бо там же ўжо просто, ну, часам там уже нават не смешна. То бок, ну, такія штампы галімыя, ну... Я такія фільмы не гляджу, таму я не ведаю, што адказваць. Я іх не гляджу. Ян, як ты думаешь? Некалькі глядзеў, мне падаецца, што гэта Наташа Массандра Эйсман піша, таму што яна так званы універсальны баец, яна вось як бы можа і падзняць, і падмантаваць на пул першага запуліць, сцэнар напісаць, там яшчэ ў баню схадзіць, ну як бы ўсё можа. Яна вось як бы такі аньшанскі сверхчалавек ад лукашызма, і таму я мяркую, што як бы яна вось гэты сцэнары таксама і сама піша, сама там здымаецца, як бы, ну вось всё так вельмі чётка ў яе гэтым. Не, ну але як бы на якасці толькі што адбіваецца, гэта як бы неглядзібельна, і як бы, ну але ну як ёсць. Не, ну слухайце, ну раней у рэжыма былі лепей крэатыўшыкі. Я памятаю часы, калі Зімоўскі быў яшчэ, там весялей было. Але сцэнарыста я не ведаю. Адно я ведаю, што яны древнія сцэнарысты. Вось, ну, а хто гэта уже, якая розніца? Можа гэта ў КДБ там цэлы аддзел сидзіць, там 10 мужикоў пішуць гэтыя сцэнарыі. А можа сам Лукашенко прыдумывае некую гісторыю, да, а ўсё астатняе развіваецца. Ну там сабіраюцца з мужикамі, з ваеннымі гэтымі людзьмі, Карпенко, можа які там, а можа і Карпенков, там сядзяцца і думаюць, ось я прыдумаў, так павінна быць. Некая стратэгія павінна быць па запалохванню, а можа они Орвелла пачыталі, можа так ось адрэфлексіравалі, як гэта можа быць. Сумна, што гэта за нашы грошы робіцца, да? Навошта беларусы гэта все фінансуюць. Тут яшчэ такое пытанне. Мы тут абмяркоўваем, конечно, такіх глобальных ебацік, але што рабіць, калі ў цябе ебацька смешны там ці не смешны, напрыклад, у працоўным калектыве? Як вось гэтаму чалавеку давесці, што быць ебацькам дрэнна? Альбо сваяк, напрыклад. Альбо сваяк, вось гэта ўвогуле беда. Бабуля, напрыклад. Вось Маргарыта расказвала, што ў яе бабуля адна ёсць, і яна казала, вось трэба, чтоб яе спаймалі, да, і неяк пакаралі. От, правда, на такое жадае. Ей вельмі цяжка з ёй в гэтым плане. Гэта бабуля хоча, каб Маргариту поймали, да? Да, чтобы ее покарали, потому что вся власть от Бога, типа, вот такого. А ввогуле, здаецца, спрачацца з ебацькамі нема сэнсу, потому что яны не ўспрымаюць аргументы. Там некая ідэалогія такая, пелена, сцена неких інстынктаў, і ўсё. Яны, адзінае, што, напэўна, ежы павінна стаць мала, тады яны задумаюцца, што яны будуць есці заўтра. Неяк так. Вспомню один жарт, присылали люди, у чым розніца між ябацькай і цибулей. Калі рэжаш цибулю, на вочах слёзы. Ну, это такое, Смешно. Хто такую дароту думае, капец? Ну, не ведаю, што рабіць. Мне падаецца, што калі, напрыклад, на працы, вось, колькі я чуў аб прыкладах ябацькізма на працы, яны, калі чуюць, што ўсе астатнія, напрыклад, патрыятычных поглядаў, яны таксама пачынаюць шыфравацца, ды рабіць выгляд, што яны таксама патрыятычных поглядаў. То бок там ніякай ідэалогіі няма, это сугуба як бы нейкі канфармізм ці нешта такого кшталту. Але калі ўжо сваяк, бабуля, бацька, ну не ведаю, тут уже як бы дараваць
магчыма трэба казаць окей быў, дарэчы, вельмі смешны фільм, ён вельмі стары, вось не памятаю, як он называецца. «Гудбай, бацька» ён называецца. Ён называецца «Гудбай, бацька». Круты фільм, стваральнікам рэспект. Трэба ляцець, сапраўды не заходите еще. Папашин и кореша быстро сориентировались в новых порядках. А куда вы? Нешта паседжанне трэба шедовать. Я ж зараз у таварыства беларускай мовы трэба ж цех рыхтаваць да беларусізацыі. Зараз гэта таксама актуальна. Ну, там, в 2005 гэты фільм, ці 2006 быў, да, напэўна, я не памятаю. Але там, я не так давно яго переглядаў, можа, там паўгады таму. Вось, ну, типу, я гляджу, думаю, ну, вось у нас бы, ну, зараз тое ж самае было. Да, там зараз у працэнтах больш, типу, ну, значна больш, там, за перемены, але ж, ну, калі ўсё зменіцца, гэтыя ж ябацькі хуценька, ну, перабуюцца, большасць. Можа, застанецца там пару штук такіх, ну, якія будуць до конца жыцця за ідэю лукашызму, якія не ведаю, якія там, да, ну, але большасць перабуецца толькі так. Ну, мы бачылі ў жніўні колькі, ну, ўжо пачуваюць там, калі там спартсмены, там футбалісты, якія зараз, дарэчы, пачалі зноў маўчаць, таму што, ну, заробак-то не дзяржава плоціць збольшалі. Але, ну, будучыні гэта ўсё зменіцца. Таму вось да пытання, што рабіць, калі там сваякі ябацькі, да, просто у меня такого няма, ну, типу, напрыклад. Але я ведаю па гісторыі, просто я ведаю, людзі просто не размаўляюць. Там да бабулі прыязджаюць у вёску, просто пра палітыку не размаўляюць, таму што разумеюць, што, ну, асабліва старога чалавека вельмі складана пераканаць, ну, у тым, што верыць чалавек уже, доўга верыць. То бок, і тым больш толькі тэлевізор і газета ёсць, раёнка нейкая там, ну, сарбелка яшчэ, ну, гэта адно і тое ж, да. То бок, я ведаю такія выпадкі, просто людзі не размаўляюць пра палітыку. Нават пасля жніўня, калі там пачыналі, вось, ну, тая ж бабуля размаўляць там пра палітыку, ну, пра там, а што там у Менску там происходит, ну, просто замовчаць, таму што пачыналася, калі пачыналі, то, а не, ну, самі вінаваты, там, ну, тыповыя гэтыя, а зачем вы выходили, а што вам плохо живется, ну, тыпу, вось, ну. І таму самы лепшы ігнараваць чалавека, калі на працы, ну, я бацька, ну, то бок, ну, аб чым з ім размаўляць? Можаш па працы толькі размаўляць, калі трэба, да? А па-за працай, ну, навошта ён цябе? Ну, реально. Ёсць жа шмат нармальных людзей. Ну, вось. А калі ў сям'е, ну, просто, калі гэта, ну, чалавек, якім хочаш кантактаваць, просто пра палітыку не размаўляць. Ну, абыходзіць гэтыя тэмы. Па мне просто, ну, іх пераканаць, ну, Unreal. Ну, то есть, гэта такі клінічны выпадак збольш. Пераканаць іх мы будзем, калі будзе іншая ўлада, іншая Беларусь. Ну, то так. А зараз у іх няма матывацыі на гэта. Яны баяцца. Ну, яны потым самі зразумеюць, што, да. Ну, большасць. Яны ўжо зразумелі, але так прасцей просто служыць. Да. Яны не прымаюць гэтага. У іх ёсць там, тыпу, кокон такі, у якім яны жывуць. Так прасцей, тыпу, вось. Там, і бяспечней. Так, бяспечней, тыпу, не лезьце нікуды. Ну, вось, я кажу, у нас ўжо, вы зараз кажу, 27 год гэта выпрацоўвалі. Значна больш. Ну, колькі Беларусь пад цалком была, да. То бок, гэта таксама, савок тая ж біялогія, не высоўвацца. Маўчы, ну, тыпу, цішэй. Ну, мне нават, ну, мне маці з дзяцінства казала, ну, што ты там, ты лепей прамаўчы. Ну, это, ну, такой, прычым на ментальным, ну, не ментальным, гэта ўжо генетычны ўзровень такі нейкі. Вось лепей прамаўчаць. Тыпу, вось гэта дурацкая прымаўка «Моя хата з краю», ну, тыпу, я не ведаю. Ну, там, але ж кажуць, што хата з краю першай гарыць, ну, з іншага боку. Таму, ну, гэта дурная прыказка «Моя хата з краю». А гэта таму, што беларусы, грамадства наша незрэлае, яны сябе не любяць і не паважаюць. Таму яны лічаць, што яны павінны быць заўсёды апошнія, крайнія павінны быць. У іх няма гонару свайго. І яны лічаць, што яны нічога не могуць зрабіць у гэтым жыцці. А гэта ўсё са школы ідзе, гэта яшчэ адукацыя такая. Там, дзе дысцыпліна павінна быць, павінен ты ведаць гімн, герб, што там нейкія, а разбірацца, ну, задаваць вострыя пытанні, як яно было, чаго гэта ты не павінен. Таму што цябе выхоўваюць салдатам, а не грамадзянінам, які будзе самастойным
і самаарганізавана. Вось гэта небяспечна для лукашэнкаўскага рэжыму. Давайте таксама пад фінал. Тут некалькі цікавых навінаў набралася, якія проста нельга не пракаментаваць. У гэтым жа ключы. Вось так званы следчы камітэт запусціў конкурс там, на лепшую кампазіцыю, там твор мастацтва, які будзе адлюстроўваць працу дадзенай структуры. Ужо шмат з'явілася розных цікавых рэчаў. Вот тут зараз на монтажы павыязджаем. Як думаеце, што б вось гэта магло быць? Як мусіць гэтая кампазіцыя выглядаць, якая паказвала працу гэтак званага следчага камітэту? А навошта ім гэта патрэбна? Вось мне пытанне ўзнікае. Распіл бабла. Распіл бабла, то бок у іх некі ёсць бюджэт, і яны будуць... Ну, типу, им сказали, что раз у 10 год треба менять логотип. Вот, проводим тендер, конкурс. Вот, давайте. Потому что я так само не зразумеў, чаму ў гэты час мяняць. Ну, типу, зараз не да гэтага, мне здаецца. У іх таксама працы шмат. Ну, і скаж, там, нейкія паперкі пішу ўвесь час. Таму я ўвогуле не зразумеў, навошта. Ну, это нейкі энтэртэймент як бы для того, як ачалавечыцца, мабыць, таму што яны вось такія акцыі спрабуюць рабіць, там звычайны там Чемоданова таксама залівае відосы, там як менты якія-небудзь там тачку толкаюць, ну нешта такое, як бы мы не лажкі петушкі, а мы таксама з народам там, ну спрабуюць рабіць нешта такого кшталту. І ось мяркую, в следчым камітэце таксама ім выдзелілі нейкі іміджавы прайз для попела, як бы вось давайте вы зробіце для падпісантаў энтэртэймент, каб яны намалявалі вам там жабу з гадзюкай момант кахання для вашага нового логотипа, а потым, конечно, мы яго прымаць не будзем, але папілім. А мабыць, яшчэ і возьмуць, пераможа які-небудзь сам чувак са следчага камітэта, ці яго сваякі, яны зусім тады як бы вось грошы не вынесуць па-за межы, так казаць, структуры. Вось яшчэ забаўная рэч. Так званыя міліцыянты посцяць в розных соцсетках фоткі себе. Не в паблику маленькие фотки ментов, был таки ВКонтакте классный паблик, а под хэштегом «Соль земли». Каліна, што мне рабіць з гэтай інфармацыяй? Гэта какая-то дурасць. Соль землі. То бок яны ў зямлю гатовы, з землёй сябе асацыююць. Ці што? Соль хлеба можна было. Міліцыянты, бедныя хлопцы, бездапаможныя, яны вельмі залежны ад сваіх кіраўнікоў. Іх абняць і прыгалубіць іх трэба. Яны вельмі крыўдзяцца, калі на іх там пішуць нешта, у каментары стаўляюць. Паглядзіце, якія бедныя хлопцы, а яшчэ называюцца мужикамі, любіце, мы ж мужики, мы ж баронім айчыну. А такія, ну, іх просто трэба прыгалубіць па-харошаму, па-чалавеческаму. Вось як Іван Эйсман, напрыклад. Ён таксама быў міліцыянтам, потым яго прыгалубілі, пайшоў на БТ. Вось на гэтай весёлай ноце мы, паважанае гаспадарства, і скончым сённяшнюю праграму, ды развітаемся з нашымі спікерамі. Бачыце, варта заставацца на пазітыве і ў добрым настроі, таму што па ўсіх дзеяннях і паводзінах лукашыстаў бачна то, што іх рэжыму ўжо вельмі хутка каюк. Але ў Новай Беларусі нават для самага душнага ебацькі знойдзецца якая-небудзь весёлая і цікавая функцыя. Вы глядзелі праграму без акрэдытацыі. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых выходных.